Смаляны страцілі яшчэ адзін каштоўны будынак. Сёлета ў вёсцы павінны адбыцца дажынкі раённага маштабу, у сувязі з чым там зараз ідзе ўпарадкаванне. Яшчэ калі толькі было абвешчана пра правядзенне тут дажынак, краязнаўцы затурбаваліся. У беларускай практыцы так званае ўпарадкаванне азначае знос старых будынкаў і размяшчэнне тыповай пліткі на ходніках. У іншым выпадку гэта, мабыць, і не было б праблемай, але смаляны каштоўныя сваёй унікальнасцю. Тут шмат старых дамоў, старажытны замак, хай сабе ў выглядзе руінаў, прыгожы касцёл, да і іншыя помнікі архітэктуры. Нават пры тым, што помнікі ў дрэнным стане, вёска прыцягвае турыстаў, якія хочуць пабачыць тое, што перажыло войны камуністаў і крэпкіх хазяйственнікаў. У рамках падрыхтоўкі да дажынак смаляны страцілі ўжо некалькі каштоўных будынкаў. Будынкі гэтыя не былі пад адмысловай аховай, але ўсім ім было каля 100 гадоў, а значыць, яны мелі арыгінальную архітэктуру. А галоўнае, стваралі архітэктурны ансамбль. У канцы мінулага тыдня ўлады вырашылі знесці яшчэ адзін дом, які да пары спрабавалі прадаць з аўкцыёну. Вялікі драўляны дом стаяў на адной з цэнтральных вуліцаў смалянаў. Яна вяла да замку. Дом мог бы выкарыстоўвацца ў турыстычных мэтах, калі б яго не разбурылі, а адрэстаўравалі. Але ж дажынкі ў Беларусі праходзяць па шаблонах. Замест аднаўлення брукаванкі тыповая плітка. Замест рэстаўрацыі танныя рамонты сацыяльных аб'ектаў. З невялікіх дасягненняў пры падрыхтоўцы дажынак. Стварэнне тыпавых пляцовак для дзяцей і спорту, якія немагчыма назваць арыгінальнымі. Гэта аб'екты, якія і так мусяць быць ва ўсіх мясцовасцях, не замест гістарычнай архітэктуры, а разам з ёй.